Чацвер 13 лютага у эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Гукі выбухаў у небе. Уначы абудзілі жыхароў Гомля. Імаверна, над абласным цэнтрам быў збіты чарговы расійскі беспілотнік. Гомель падает, смотри. Як паведамляюць відавочцы, прыкладна о палове на першую ночы над Гомлем раздаліся два выбухі. У небе выбліснуў і разваліўся нейкі аб'ект. Ад выбуховай хвалі спрацавалі сігналізацыі аўтамабіляў. Гараджане адчулі вібрацыю сценаў дамоў. На вуліцы адчуваўся пах гары. На збіццё над Гомлем расійскага шахеда намекаюць і беларускія прапагандысцкія тэлеграм-каналы, якія паведамілі, што супрацьпаветраная абарона працавала з, цытата, транзітным госцем. Пры гэтым афіцыйныя дзяржаўныя крыніцы інцыдэнту не каментуюць. Выбухі ў Гомлі прагучалі ў час чарговай расійскай атакі беспілотнікамі па гарадах Украіны. Падмасаваны удар расійскіх БПЛА трапіла ў прыватнасці памежная з Беларусю Чарнігаўская вобласць. За ноч па гарадах Украіны расейцы выпусцілі 140 ударных дронаў тыпу «Шахед» ды беспілотнікаў-імітатараў. Паводле звестак Генштабу ЗСУ збіць удалося 85 дронаў. Яшчэ 52 зніклі з радараў у выніку працы сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. У Адэскай вобласці беспілотнікі атакавалі дунайскі порт Рэні. Пашкоджаная інфраструктура порту і навакольныя будынкі. Адна асоба пацярпела. Раніцаю артылерыйскую атаку зазнаў Херсон. Снарады трапілі у адзін са шматпавярховікаў у цэнтры гораду. Пацярпелі дзве асобы. Журналіст радыё «Свабода» Андрэй Кузнечык на свабодзе і пакінуў тэрыторыю Беларусі. Цяпер былы палітвязень у Вільні, дзе ўжо сустрэўся са сваёй сям'ёй. За кратамі журналіст правёў болей за 3 гады. Яго затрымалі ў лістападзе 2021 года, а ў 2022 асудзілі на 6 гадоў калоніі за быццам бы стварэнне ці удзел у экстрэмісцкім фармаванні. Разам з Андрэем Кузнечыкам рэжым Лукашэнкі вызваліў яшчэ 2 вязняў. Палізневоленую шматдзетную маці Спінску Алену Маўшук і грамадзяніна ЗША, імя якога не называецца. Вядома толькі, што яго затрымалі ў верасні мінулага года. Мы только что выехали из американского посольства, откуда забрали Алену Маўшук. Алена Маўшук была осуждена на 6 годов, несправедливо, палітвязня. Она зараз на свободе, и мы везем ее в безпечное место. Сегодня были вызволены 3 человек. Один американский громадянин, журналист и Алена. И мы спадзяемся, что обовязково все палітвязні окажутся на свободе. Вызваленне 3 асобаў стала магчымае дзякуючы намаганням афіцыйнага Вашынгтону. Дзеля вызвалення вязняў у Менск прыязджаў намеснік памочніка дзяржаўнага сакратара ЗША ў справах усходняй Еўропы Крыс Сміт. Ён сустрэў вызваленых і даставіў іх у Літву дыпламатычным транспартам. У інтэрв'ю CNN Крыс Сміт зазначыў, што вызваленне вязняў выглядала як спецаперацыя. Ён дадаў, што гэта быў аднабаковы жэст ад рэжыму Лукашэнкі, а дыктатар, цытата, нічога не атрымаў за гэты абмен. Варта зазначыць, што вызваленне вязняў рэжыму Лукашэнкі з боку амерыканскай адміністрацыі кантраляваў спецыяльны прадстаўнік прэзідэнта ў справе вызвалення закладнікаў Эдам Боулер. У сваю чаргу кіраўнік Дзярждэпу Марк Рубіо назваў вызваленне амерыканца і 2 палітычных зняволеных вялікім поспехам новай адміністрацыі і заклікаў рэжым Лукашэнкі да вызвалення з беларускіх турмаў іншых амерыканскіх грамадзянаў ды ўсіх палітвязняў, якіх са звестак Рубіо у нашай краіне каля 1300. У Менску за карупцыю судзяць былога чыноўніка з кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Працэс над Дзмітрыем Рыбко праходзіць у закрытым рэжыме. Акрамя Дзмітрыя Рыбко на лаве падсудных 2 камерсанты. Адзін з іх кіраваў будаўнічай кампаніяй, а другі займаўся сістэмамі электроннай чаргі, аплаты і пропуску. Сярод крымінальных артыкулаў, якія фігуруюць у абвінавачанні, даванне ды атрыманне хабару і злоўжыванне ўладаю. Толькі паводле аднаго з іх экс-службоўцу пагражае да 15 гадоў. Дзмітрыя Рыбко затрымалі на пачатку 2024 года. На той момант ён займаў пасаду першага намесніка начальніка кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Агулам у гэтай структуры Рыбко працаваў 20 гадоў. Перабоі ў руху грамадскага транспарту Менску працягваюцца ўжо 4-й дзень. Прычына – вялікія заторы праз буйныя рамонтныя працы ў цэнтры сталіцы. Паводле Менск-трансу у гадзіны пік рух грамадскага транспарту на вуліцах Кірова, Свярдлова, Маяковскага, Аранскага ажыццяўляецца з парушэннем графіку да 20 хвілінаў. Праблемы пачаліся пасля таго, як на капітальны рамонт быў закрыты аўтамост ад праспекту Незалежнасці да вуліцы Маскоўская. Акрамя таго, абмежавалі рух ад вуліцы Свярдлова
Свердлова да Бабруйскай у абодвух напрамках. Кіроўцам і пасажырам прапануюць альтэрнатыўныя маршруты, але нагрузка ў гэтых раёнах застаецца высокаю. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Telegram. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код, дзякуючы якому вы зможаце перайсці на наш Telegram-канал. Падпісвайцеся на Telegram Белсату, калі для вас гэта бяспечна. Размовы з Пуціным і Зяленскім. Дональд Трамп перайшоў да актыўнай стадыі рэалізацыі свайго бачання магчымага спынення вайны ва ўкраіне. Першым Трамп патэлефанаваў расійскаму кіраўніку. Амерыканскі лідар мяркуе, што знайшоў з уладаром Крамля агульную мову. Мы абодва разважалі пра вялікую гісторыю нашых народаў і пра тое, як паспяхова мы разам змагаліся ў другую сусветную вайну. Мы гаварылі пра сілу нашых краінаў і пра тое, якую выгаду мы аднойчы атрымаем, калі будзем працаваць разам. Але спачатку, як мы абодва пагадзіліся, мы хочам спыніць мільёны смерцяў, што адбываюцца на вайне Расіі і Украіны. Прэзідэнт Пуцін нават выкарыстаў вельмі моцны дэвіз маёй кампаніі «Здаровы сэнс». Мы абодва цвёрда ў яго верым. Трамп зазначыў, што вызначыў асобаў у сваёй адміністрацыі, якія будуць адказныя за магчымыя мірныя перамовы, якія, на думку амерыканскага прэзідэнта, маюць вялікія шансы на поспех. Ён дадаў, што паабяцаў Пуціну адразу патэлефанаваць украінскаму прэзідэнту Владзіміру Зяленскаму. Размова Трампа з Зяленскім працягвалася больш за гадзіну. Трывала размова, Доўгая размова пра магчымасць дасягнуць міру, пра нашу гатоўнасць працаваць разам на ўзроўні камандаў, пра нашыя тэхналагічныя магчымасці, у прыватнасці дроны ды іншыя сучасныя вытворчасці. Прэзідэнт Трамп праінфармаваў мяне пра дэталі сваёй размовы з Пуціным. Украіна больш за ўсіх хоча міру. Вызначаем нашыя супольныя з Амерыкаю крокі, каб спыніць расійскую агрэсію і гарантаваць надзейны працяглы мір. Ужо пасля тэлефонных перамоваў Трамп заявіў, што сяброўства Украіны ў НАТО нерэалістычнае, назваўшы яго, працытую, непрактычным. Акрамя таго, амерыканскі прэзідэнт мяркуе, што ва ўкраіне найбліжэйшым часам мусяць прайсці новыя выбары. Паводле ж украінскага заканадаўства, выбары ва ўмовах ваеннага становішча немагчымыя. Амерыканскі прэзідэнт таксама анансаваў асабістую сустрэчу з Пуціным, якая хутчэй за ўсё адбудзецца ў Саудаўскай Аравіі. На гэтым я з вами развітваюся. Больш поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровым эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.